Усім прывітанне, в эфіры Зміцер Лукашук, і мы абмяркоўваем, як звычайна, падзею Беларусі і за яе межамі са студыяй Еўрарада. І як звычайна ў гэты дзень і ў гэты час абмяркоўваем мы ўсё пералічанае і не толькі пералічанае, а шмат што шырэй у нашай штотыднёвай аналітычнай праграме з доктарам палітычных навук, кіраўніком Варшаўскага цэнтра палітычнага аналізу і прагнозу, сябрам вольнай Беларусі Паўлам Усавым. Добрый дзень, спадар Павел. Добрый дзень, Зміцер. Добрый дзень, шаноўнае спадарства. Ну што, вельмі шмат у нас і палітычных розных падзеяў адбылося як з таго боку, так і у лагеры дэмакратычных сілаў. І, безумоўна, мы ўсё гэта паспрабуем паспець абмеркаваць. Ну, але па традыцыі, для того, каб разагнацца троху, каб падцягнуліся гледачы, ну і вы троху так імпэту набралі для размовы. Давайте пачнем, як мы гэта любім, з такіх агульных пытанняў, звязаныя з нашай нацыянальнай ідэнтычнасцю, з нашым шляхам і таго, што нас чакае. Учора у Беларусі, так відаць, назваць это трэба з іх пункту гледжання, святкавалі, тому что целый палац собрали, там такое света-шоу устроили, стендапера галоўнага выставили на сцене, вышли нават спеваки, якія там оды дыктатару спявалі, так і называли балада о дыктатары. Але мы да гэтай даты 17 верасня, як яна ўсё ж таки адбілася на беларускай нацыі, ці можна лічыць выключна станоўчай ці выключна негатыўнай гэтай падзеі, і ці стане гэта святам для беларусаў? Давайте сыходзіць з таго, што падзея 17 верасня у глобальным плане гэта савецкая агрэсія у дачыненні да Польшчы на моцы пакта Молатава-Рыббентропу для Беларусі, для яе будучыні ў той момант ніякага значэння не гуляла. Бо гэта была імперская экспансія, уцягненне Савецкага Саюзу і фактычна падтрымка гітлераўскай агрэсіі, падтрымка Гітлера ў вайне супраць усяго цывілізаванага света, гэта другая сусветная вайна, і Савецкі Саюз у гэтым аспекце выступаў не проста як саагрэсар, а як адзін з галоўных геапалітычных ігракоў, які быў зацікаўлены ў гэтай вайне і які быў зацікаўлены ў тым, каб гэтая вайна перанеслася на захад. І па сутнасці да 22 чэрвеня 1941 году ўсё ішло па планах Сталіна. Это был адзін з элементаў такой яго глобальнай гульні. І Беларусь тут не мела ні Украіна ніякага значэння. Абсалютна. Для незалежнасці, асабліва ў той час, для дзяржаўнага будаўніцтва, асабліва ў той час, гэта ніяк не спрычынілася. Ну так, але само собой, так былі планы у Сталіна, безумоўна, свае, але для нас як нацыі аб'яднанне двух частак нацыі. Да гэтага мы яшчэ вернемся. Давайте у той перыяд усё ж таки, бо без разумення, што адбывалася тады, ніколі мы не зразумеем, што адбываецца зараз. Беларусь усходняя прайшла велізарныя рэпрэсіі, чысткі, культурніцкія чысткі, рэпрэсіі ў дачыненні да беларускай нацыянальнай адраджэннічскай групы, якая ўзнікла ў 20-е гады. Былі там забітыя, рэпрэсаваныя велізарная колькасць беларускіх нацыянальных дзеячаў. Пасля далучэння тэрыторыяў заходняй Беларусі, заходняй Украіны распачаліся чысткі там. Больш за 100 000 чалавек, 39-40 год, некалькі аперацыяў па выселенні той часткі насельніцтва туды, у Сібір альбо ў рэпрэсіі. Была цалкам там знішчаны ўсе, нават камуністычная партыя заходняй Беларусі, якая нібы там дзейнічала, і актывісты так званай грамады беларускай, якая дзейнічала ў межах польскай дзяржавы. То бок
у той момант ніхто не клапаціўся пра нейкую там дзяржаўнасць, пабудаванні, пашырэнне тэрыторыю. Ну, давайте мы можам нават узгадаць, як у 24-26 узбуйнялася Беларусь. На пачатку яе падзялілі, застаўся кавалачак Менскай вобласці, а потым з вялікага такога барскага пляча, з ханскага пляча дадалі Магілёўскую вобласць, Гомельскую вобласць, Вітебскую, але пакінулі ў сябе у імперыі Смаленскую губернію, Смаленскую вобласць, якая якраз такі упісвалася ў вось гэтую парадыгму нацыянальнага будаўніцтва, нацыянальнай дзяржавы. Канешне, у гістарычным плане, калі мы пераходзім на сённяшні этап стварэння, афармлення тэрыторыі, афармлення нацыі, аб'яднанне гэтых, ну нават не аб'яднанне, а ўз'яднанне гэтых тэрыторый, якія адбыліся ў выніку там імперскіх гульняў, мае значэнне, але лічыць гэта як нейкае свята ці нейкае дасягненне, яшчэ раз, гэта была палітыка Сталіна і палітыка бальшавікоў, якая таксама, не варта забываць, у 21 годзе прывяла да гэтага падзелу, прывяла да фактычна знішчэння беларускай дзяржавы як такой. Рыская мірная дамоўленасць, на якую нават не былі дапушчаны прадстаўнікі беларускіх, нават тых савецкіх уладаў. Іх проста там не было. Вырашалася гэтае пытанне, вось Масква і Варшава. І гэты падзел, канешне, гэта было разбурэнне дзяржавы, падрыў гэтай нацыянальнай дзяржавы, нацыянальнага нейкага вось нацыяафармлення нацыянальнага будаўніцтва. І 17 верасня 1939 году гэта быў працяг, эфект гэтай вайны, гэтага несправядлівага падзелу, дарэчы. Антанта настойвала на тым, каб мяжа паміж, скажам, тагачаснай Польшчай і умоўна бальшавіцкай Расіі была праведзена па лініі Кірзона, гэта вось фактычна сённяшняя мяжа. Таму гэта лічыць на сённяшні момант, сыходзячы з таго, добра ці недобра гэта было, немагчыма. Гэта была праблема, вялікая трагедыя Еўропы, асабліва ўсходняй Еўропы, калі вялікія там дзяржавы самі там вычэрчвалі межы, як гэта будзе выглядаць. І спекуляваць на гэтую тэму нельга, гэта павінна быць па-за палітыкай, гэта павінна быць умоўна прадметам вывучэння, аналіза гісторыкаў, каб не было такіх прэтэнзіяў, што як часта з гэтым мы сустракаемся, што інтэрпрэтуюць словы палітыкаў як экспансіялізм ці прэтэнзіі на нейкія тэрыторыі, якія былі ў той момант, вось якімі раскідваліся як хацелі там. Сталін, тое ж пытанне Вільні. Гэта вельмі небяспечна падымаць іх у кантэксце нейкіх палітычных працэсаў і палітычных ацэнак. Вось гэта трэба раздзяляць гісторыя і палітыка. Бо калі мы пачнем цягаць і намагацца займацца рэвізіяй, інтэрпрэтаваць, гэта ні да чого добрага не прывядзе. Ёсць як ёсць сёння, гэта вынік глобальных геапалітычных працэсаў у 20 стагоддзі. Мы атрымалі сваю незалежнасць у тым выглядзе, в якім тэрытарыяльным мы яе маем хаця б забараніць тое, што мы маем. Мы, як Беларусь, як незалежная дзяржава, падпісалі шэраг дамоваў з Польшай, з Літвой, з Украінай па прызнанню межаў. Всё, пытанне зачынена. Вяртаючыся да таго, што робіць Лукашенка, гэта якраз такі той гістарычны і палітычны рэвізіянізм, які ён выкарыстоўвае ў сваіх мэтах ідэалагічнай неосавецкай прапаганды, бо тое, з чым маем дачыненне, гэта неосаветызм. Я магу прыгадаць, што нават у Савецкім Саюзе пра гэта не ўзгадвалася ў падручніках. Так, што там Савецкі Саюз кудысьці там пайшоў і там штосьці забраў, гэтага не было. Вось, па сутнасці, пра Беларусь нічога не казалася, была гісторыя Савецкага Саюзу, і нас, вось гэта 80-е гады, маленькіх беларусаў, з іх рабілі савецкіх людзей. Акрамя гісторыі СССР нічога не існавала. Гісторыя БССР у кастрыраваным выглядзе
з'явілася толькі ў 8 класе. Гэта ўжо старэйшыя класы, калі хтосьці памятае, была такая жоўтая кніжачка такая, напісана «Гісторыя БССР». І гісторыя БССР у гэтай кніжцы пачыналася з рэвалюцыі 17-го года. То бок незалежнасць, Беларусь вось з'явілася ў 17-м годзе. Да 17-го году, 1917 года, у свядомасці, у гістарычнай свядомасці ўсё было вычышчана, нічога не існавала. Потым ужо на пачатку, канец 80-х, 89-х, 90-х з'явілася гэтая зялёная кніжка «Гісторыя БССР», дзе ўжо узгадвалася полацкае княства, у межах Кіевскай Русі нешта ўжо казалася, пра што, аказваецца, Беларусь была яшчэ да 17-го, умоўна як цывілізацыйны падмурак да 17-го стагоддзя. Таму у Савецкім Саюзе ніхто-то пра гэтае паяднанне там нават не ўзгадваў. Была галоўная мэта, вось 7 лістапада, там 9 траўня і 22 чэрвеня. Вось 3 асноўныя палітычныя даты, якія мелі ў савецкай ідэалогіі пераважнае значэнне. І на гэтай вось міфалогіі савецкай будаваўся савецкі грамадзянін, Homo Sovieticus. І з мяне ляпілі савецкага чалавека. І яго зляпілі з Лукашэнкай. Зараз вось гэты савецкі чалавек, ён кіруе краінай. Савецкі ў калектыўным вобразе. Лукашенко намагаецца знову вось гэты саветызм у адной аддзельнай краіне з нейкімі прыдаткамі такой дзяржаўнасці сфарміраваць, каб гэта ідэалогія сістэма абслугоўвала яго, бо ёсць глобальны Савецкі Саюз, які вось прасоўваецца Расіяй з гэтымі ўсімі наратывамі, але ў межах расійскага свету. І таму тое, што робіць Лукашенко, гэта адбудаванне вось гэтай савецкай для вузкай практыкі савецкай міфалогіі унутры краіны, нейкае паяднанне. Беларускі народ ніколі не быў раз'яднаны, калі толькі дзякуючы Лукашенко ён раз'яднаны. І умоўна у ідэалагічнай прапагандысцкім змаганні з Польшчай. Вось мы тут, это ж наше аб'яднанне, то бок мы тут палякаў перамаглі. Вот вам фраза, дзе 2 ў 1, і вот гэтая савецкасць Лукашэнкі і змагання з Польшай. 17 сентября 1939 года панскія аковы палі пад націскам гістарычнай справядлівасці. Ну, менавіта савецкія, вось тое, што я яшчэ ўзгадваю з гэтага савецкай адукацыі, гэта барацьба з белапалякамі, так, якія вось яшчэ буржуазнай Польшчай, агрэсіўнай Польшчай у 20-х годах, і вось мы ўрэшце, як Савецкі Саюз перамог гэтую імперыялістычную Польшчу ў 39 годзе. Гэта менавіта была дата перамогі. Там, канешне, наратывы сталінскія гучалі, аб'яднанне народаў, але галоўнае гэта вось перамога над імперыялістычнай імперскай Польшчай, якую выкарыстоўвалі краіны Антанты. Дарэчы, калі паглядзець газеты тых часоў 39 году, калі Сталін віншаваў Гітлера, і калі фактычна вось яны адзін аднаму пасылалі гэтыя тэлеграмы з віншаваннямі, што яны вось супольнага ворага, а я ўжо не кажу нават пра парад у Берасці. Парад супольны ў Берасці. Чамусьці вось не паказалі гэтыя кадры. Ну, давайте, калі вось вы тут дзень аб'яднання, пакажыце, гістарычныя. Так, гістарычныя. Давайте пакажыце, як нацысты маршыравалі і савецкія там афіцэры прымалі парад у Берасці нямецкі, якія потым ужо маршыравалі па беларускай зямлі і палілі хаты беларускія. Вось так прыгадайце вы. Зачем? Яны лепей будуць у паліцаю чырвона-белы сцяг шукаць. З пазняка паліцая. Да, ну, это вообще святое. Ладно, з гэтым вы мне лепей патлумачце. Навошта, вот што стаіць за гэтым? Па-першае, я яшчэ раз звяртаю увагу, ўсё это гучыць па-руску. Я не ведаю, там хоць одно беларускае слово прагучала ці не, але цитата: «Нам нужно не стесняться быть белорусами и перестать постоянно оборачиваться то вглубь веков, то по сторонам». Ну, а потом прогучали фразы про то, что уникальную белорусскую культуру все чаще пытаются запретить извне. То есть вот это якая беларуская культура, якую спрабуюць забараніць извне? Гэта ён пра што гаворыць? Пра баладу о дыктатары, пра там гениальную творчасць сясцёр Груздзевых там ці што? Ведаеце, вось калі мы працягнем гэтую думку адносна савецкіх наратываў і неосаветызма, то
быццё беларусамі, вось тое, што Лукашенко заяўляе, яно мае выключна палітычнае значэнне ў дачыненні да захаду і да Польшчы. То бок вось вы тут павінны быць беларусамі, узгадваць там 39 год, вось што там былі пад панскай Польшчы ўсё жыццё, каланіялізм, як яны намагаюцца зараз рэстаўраваць разам з Марзулюком гэтыя наратывы савецкія, потым закон, які быў прыняты па дыскрэдытацыі, не дыскрэдытацыі, а адмовы генацыда беларускага народу. То бок чамусьці у часы другой сусветнай вайны, там з 41 году па 56, так, толькі не ўзгадваецца гэты генацыд, які рэалізавала савецкая Расія і Савецкі Саюз у дачыненні да беларусаў. А вось быццё беларусамі са сваёй гістарычнай памяццю, тоеснасцю, адметнасцю ў дачыненні да Расіі, это забаронена, гэта табу. Мы не можам быць беларусамі як самастойнай нацыі, самастойнай цывілізацыі. Са мной некаторыя спрачаюцца таксама з Беларусі, што мы не самастойная цывілізацыя, аказваецца, што мы частка той вялікай славянскай, усходняй, там ледзь не расійскай цывілізацыі, што неправда, гэта таксама працяг тых наратываў, пра гэта можна доўга размаўляць. Але быццём беларусамі ў дачыненні да усходняга агрэсара Расіі забаронена, нават па-беларуску. Нават вось пра быццё беларусамі Лукашенко ніводнага слова па-беларуску не сказаў, хаця раней намагаўся нават нешта там чытаць па-беларуску. Чаму? Бо баіцца, бо адразу вось гэтыя махровыя рушысты у Беларусі пачнуць тыкаць пальцамі і казаць, ага, ён тут пачынае там нешта антырасійскае казаць. Антырасізм, антырасійскасць, можна не сказаць антырасізм или русізм, гэта якраз такі беларускамоўнасці, чаго няма, што ўжо цалкам выдаўлена. Яно раней не прысутнічала ў палітычнай мове уладаў, там ад часу да часу Макей нешта па-беларуску казаў, там Марзалюк адзіны, там не ведаю зараз якой ён там мовай карыстаецца. А збольшага вось гэтыя выбітныя палітычныя дзеячы ва ўрадзе ніхто па-беларуску не размаўляе. Ніводная постаць там не размаўляе па-беларуску. То бок быццё беларусамі гэта ідэалагічны наратыў, які выкарыстоўваецца супраць захаду, і забарона быцця беларусамі як цэласнасці моўна-культурна-палітычнай унутры краіны і ў дачыненні да Расіі. Вось у чым уся сутнасць таго, што мы пабачылі, пачулі там учора. Ну і другой момант, не трэба забывацца, што гэта ўжо частка прэзідэнцкай кампаніі. І ўсё гэта робіцца, ён там нават марафон адзінства запусціў, што мне ўзгадалася, сёння чытаў, апазіцыя запусціла алімпіяду палітычную, ну то амаль тыя ж самыя катэгорыі. Ну але добра, вернемся, можа, там пазней да нашых дарагіх апазіцыянераў. А вось што тычыцца вось гэтага палітычнага марафону, так, гэта пачатак ужо палітычнай кампаніі, адзінства, што мы перадолелі вось гэты крызіс, які там раскол, які якраз знову захад намагаўся стварыць, падзяліць Беларусь, захапіць там тэрыторыі. Яны ж таксама учора, пазаўчора хтосьці казаў, хіба вайскоўцы, квазівайскоўцы, што там Польшча рыхтуецца захапіць вось увесь час яны там рыхтуюцца захапіць заходнюю Беларусі. Хаця, ну, аб'ектыўна Беларусь ужо захоплена Расіяй з расійскімі ядзернымі ўзбраеннямі, з расійскімі вайскоўцамі, тут нічога не адбылося. Знову вяртаемся да таго, што быццё беларусамі, як і ў савецкія часы, гэта быў палітычны контрзаходні элемент. Ну, то бок падрыў вось умоўна асаблівасці уласнай беларускай цывілізацыі, скажем так, літоўска-беларускай цывілізацыі, з улікам Вялікага княства Літоўскага, Рэчы Паспалітаю, зразумела, там са сваімі праблемамі, але гэта была абсалютна антымаскоўскі праект. Вялікае княства Літоўскае, Рэч Паспалітая, уласнае праваслаўе, уніяцтва, дзяржава, пісьменнасць, палітычны уклад, гэта быў і застаецца антымаскоўскім праектам.
І калі мы кажам пра нацыянальныя інтарэсы, пра нацыянальны суверэнітэт, у тым ліку і ўнутраны нацыянальны суверэнітэт, то трэба зразумець, што беларускасць у сваёй тоеснасці, у сваёй сутнасці гэта антымаскоўскі праект. І ён павінен быць такім, і мы павінны ўзмацняць вось гэтае разуменне. Канешне, зараз мы гэта не можам зрабіць, настолькі, насколькі мы маглі б гэта зрабіць у межах суверэннай дзяржавы, але працягваць культурную інфармацыйную барацьбу, змацняць наратывы антымаскоўскія, гэта мы зрабіць можам. Ну что ж, давайте да сучасных палітычных падзеяў. Цікавая размова, можна было і далей гэта ўсё абмяркоўваць, але шмат чаго іншага больш звязанага з тым, што адбываецца ў палітычнай сферы. І карыстаючыся момантам, я нагадываю вам, калі хто гэта не зрабіў, подписывайтеся на телеграм-канал Павла Усова. Дарэчы, толькі што сам заўважыў, там з'явілася абвестка. Павел Усов запрашае на аўтарскі онлайн-курс «Уводзены ў публічную палітыку». Курс дае магчымасць пазнаёміцца з базавымі тэарэтычнымі паняццямі палітыкі, палітычнай дзейнасці, механізмамі рэалізацыі публічнай палітыкі. Заходзьце на телеграм-канал Павла Усова, ёсць спасылачка для рэгістрацыі. Калі ласка, гэта ўжо 8-й поток, так что до 20 верасня регистрация. Глядзіце, не спазніцеся. Дзякуй, Дмитрий. Ну і не забывайте подписываться на YouTube канал Еврорадио. І ведаеце, Павел, каб перайсці да наступнай тэмы, якую хацеў бы абмеркаваць, а гэта безумоўна працяг вызвалення палітвязняў. Чарговая група з 37 чалавек была вызваленая. Два пытання ідуць запар датычна гэтага. Вось вам яны скіроўваюцца. Гарри Дэвідсон піша: што спадар Вусаў прапануе прапанаваць Лукашэнку у абмен на вызваленне ўсіх палітвязняў, уключаючы Статкевіча, Севярынца, Калеснікаў і астатніх. Якія інструменты застануцца ў захада? Хеджигер: вітаю, якой тактыкі прытрымліваецца спадар Павел у дачыненні да вызвалення палітзняволеных, пашырэнне і ціск санкцыямі ці цалаванне дупы дыктатара і казаць дзякуй за кожнага вызваленага чалавека? Ну, вось такія два пытанні на одну тэму, калі ласка. Мы уже з вами хіба гэтую тэму неаднакратна абмяркоўвалі. Лукашенко не выпусціць усіх палітычных вязняў, гэта трэба разумець. Не выпусціць ён тых людзей, якія непасрэдна сталіся першай прычынай таго крызісу 20-го году, з якім уласна ўсцяж Лукашенко мае дачыненне, і рэпрэсіі яны працягваюцца, як мы бачым. Працягваюцца рэпрэсіі таму, што гэтага адзінства, пра якую Лукашенко ўвесь час кажа, дасягнуць не ўдалося і дасягнуць немагчыма. Таму не будзе ні паслаблення, ні змяншэння ўзроўню рэпрэсіяў. Ну, вось хіба недавно Весна написала пра тое, што больш за 100 чалавек у гэтым годзе так было знову арыштавана і там і пасаджана. У тым ліку і Ігор Мельнікаў, гісторык, які намагаўся нават там умоўна захаваць нейкую нейтральнасць у сваіх ацэнках 20-го году, тым не менш гэта яго не выратавала. Вось вам паказчык таго, што ні санкцыі, не дыялог з Лукашенко не прывядзе да сістэмных зрухаў унутры Беларусі. Рэпрэсіі будуць працягвацца. Гэта ўжо, ну, па сутнасці аксіёма. Пакуль ён будзе заставацца пры ўладзе, рэпрэсіі, тэрор, ціск, вынішчэнне альтэрнатывы — гэта той інструмент, якім ён будзе карыстацца пакуль жывы, пакуль дыхае. Што нам у гэтых умовах рабіць? Санкцыі мы бачым таксама, ну, як некаторыя палітычныя дзеячы і актывісты кажуць, што гэта санкцыі вызвалі. Ну, калі санкцыі вызвалі, то чаму знову пасадзілі? То бок такая формула, што ён адных выпускае, іншых будзе садзіць, яна будзе існаваць, пакуль Лукашенко знаходзіцца пры ўладзе, пакуль будзе вось гэтая палітычная актыўнасць. Захаваная, прыхаваная, прыцісканая, яна будзе заставацца. Людзі ўсё роўна будуць у той ці іншы спосаб выражаць сваё незадаволенне, і гэта будзе знову на гэты механізм рэпрэсіі ўсцяж запускаць. Ці ў гэтых акалічнасцях, калі мы прызнаем факт таго, што рэпрэсіі не спыняцца і што будуць з'яўляцца новыя і новыя рэпрэсаваныя, будуць з'яўляцца новыя і новыя ахвяры, ці павінны мы выкарыстоўваць нейкія інструменты дзеля таго, каб выцягнуць хоць кагосьці, ці пагадзіцца з фактам,
што людзі і так будуць сядзець, то і няхай сядзяць. Нічога мы з гэтым зрабіць не можам. То бок працягваць далейшы ціск, а да якога ўзроўню? Тут узнікае другое пытанне. Да якога ўзроўню гэта можа быць ціск? Максімальны, на маю думку, санкцыі ўжо дасягнулі фактычна свайго піку. Той апошні пакет санкцыяў, калі не памыляюся, 8, так, ён ужо вводзіць татальныя абмежаванні для беларусаў, для ўсёй краіны, на ўвоз тавараў, на выезд, на карыстанне ўласнымі аўто. Всё, гэта максімальнае. Засталося толькі вось тое, пра што там увесь час спрачаюцца, зачыніць транзіт кітайскіх тавараў, зачыніць проста рух цягнікоў. Але гэта знову, я ўпэўнены, ніяк не паўплывае на сітуацыю. То бок пагаджаемся з тым, што алягер ком алягер, людзі будуць паміраць, павінны з гэтымі ахвярамі пагадзіцца. А хто возьме на сябе такую адказнасць? Вось хто публічна з тых палітыкаў, якія прызываюць да татальных санкцыяў, скажа, што мы разумеем, што ідзе вайна, што гэта ахвяры непазбежны, што новыя рэпрэсіі непазбежны, але трэба проста не весці ніякіх перамоў з Лукашенка, давіць, няхай там людзі вось як і ёсць. Так, ён вінаваты, не мы вінаваты, не санкцыі вінаваты, Лукашенка. Зразумела, што Лукашенка вінаваты. Але вы таксама, калі вы прызываеце да вядзення умоўна татальнай эканамічнай вайны, то ўсё роўна трэба за гэта ўзяць палітычную адказнасць. Ніхто пра гэта на сябе ўзяць гэтую палітычную адказнасць не хоча. Другі момант. Ці ва ўмовах такога вось сур'ёзнага клінчу і па сутнасці безвыхаднай сітуацыі чалавечае жыццё вартае, каб за яго змагацца любымі спосабамі? Варта ці не? Я думаю, варта. Любымі спосабамі. У тым ліку любыя спосабы ўключаюць у сябе магчымасць нейкага гандлю. Тое, што робяць украінцы. Яны ратуюць сваё жыццё, мяняюць палонных расійскіх на сваіх, выцягваюць, робяць усё, што заўгодна. І ў тым ліку праз Беларусь абмен апошні адбыўся. Ці мы ў умовах, тут таксама адно з пытанняў, зараз, каб, прабачце, што пераключыўся, якімі мы рэсурсамі дыспануем? Так гэта галоўнае, ў прынцыпе, пытанне. Калі мы не маем ніякіх рэсурсаў, то пра што мы ввогуле тут кажам? Я лічу, што рэсурсы адзіны, якія мы маем, гэта нейкім чынам пераканаць заходнікаў, там, тых же палякаў, тых же літоўцаў я ўжо не ведаю, у тым, што неабходна гнуткі падыход нейкі, хаця б я не кажу пра адмену санкцый, дарэчы, прабачце знову, каб было разуменне, пра якія санкцыі тут гаворка вядзецца. Санкцыі персанальнага характару, санкцыі датычныя бізнесу людзей, звязаных з Лукашенка, яны павінны быць пажыццёвыя. Тут ніякага гандлю ў гэтым аспекце не павінна быць. Гандаль можа, калі ён будзе, датычыць тых эканамічных пытанняў і аспектаў, якія ўплываюць на аспект, на характар дзяржаўнага суверэнітэту, на нашу дзяржаву, на Беларусь. Я не кажу пра дзяржаву як палітычныя інстытуты, якія знаходзяцца ў руках Лукашенка, я кажу пра дзяржаву як суверэнную тэрыторыю з суверэнным насельніцтвам, які на сённяшні дзень знаходзіцца пад пэўнымі ўплывамі Расіі, можна сказаць, пад гібриднай акупацыяй. Вось чаго павінны датычыць умоўны гандаль. Але гэта другі этап. Ёсць першы этап дыпламатычнага гандлю, дыпламатычных кантактаў, дыпламатычных нефармальных адносінаў, камунікацый, умоўна з пэўнымі дзяржаўнымі афіцыйнымі пралукашэнкаўскімі інстытутамі з мэтай дасягнення, вызвалення пэўных катэгорыяў беларускіх грамадзянаў, якія рэпрэсаваныя па палітычных матывах. Вось гэта першы ўзровень, хаця б навязання кантактаў, хаця б, скажам, камунікацыі, якая б магла спрычыніцца яшчэ да новых вызваленняў. Ці гэта варта гэта рабіць, каб дасягнуць мэту вызвалення яшчэ 30, 50, 100 чалавек? Яшчэ раз падкрэслю, ён усіх не выпусціць ніколі, пакуль жывы. На маю думку, з майго пункту гледжання, у той сітуацыі, якой мы знаходзімся, разумеючы, што
адсутнасць гнуткага падыходу прывядзе да большых ахвяраў, ўсё роўна прывядзе да рэпрэсіі, ўсё роўна прывядзе да смерцяў, я думаю, што гэтыя дзеянні неабходна ў пэўнай меры выкарыстаць і запусціць. І я думаю, што тыя людзі, якія там выступаюць сёння ад імя беларусы, павінны разумець гэта і павінны коштам там уласных амбіцыяў прапанаваць такія вось гібрыдныя дзеянні ў дачыненні да рэжыму Лукашенка з мэты, яшчэ раз падкрэслю, не там абдымацыі, это не вядзецца гаворка пра прызнанне легітымнасці, не прызнанне легітымнасці, ён і так не легітымны. Гэта не тычыцца пытання палітычнага звязанага з Лукашенка. Пытанне вядзецца толькі у аспекце палітычных зняволеных. Я упэўнены яшчэ ў тым, што пасля выбараў 27-го году гэты падыход 25-го году і так зменіцца да Лукашенка. І проста тады ўжо ніякай ініцыятывы з боку апазіцыйных структур ужо не будзе. Гэта ўжо будзе персанальна залежыць толькі выключна ад пазіцыі заходнікаў. А яна будзе змяняцца пасля 25-го году, пасля выбараў, калі там нічога надзвычайнага не здарыцца, яны пабачаць, што ну ўсё, і так вось ён захаваў уладу, перагрузіў унутраны парадак, все, ну ён жа ўладу трымае, ну трэба як-нибудь з Мадура, трэба мець нейкія дачыненні. Пакуль ёсць яшчэ палітычны рэсурс, магчымасць уплыву, то трэба скарыстацца для таго, каб менавіта такая актыўнасць прывяла да ратавання людзей. Яшчэ раз кажу, для ратавання людзей гэта ніяк, ні санкцыі, ні дыялог умоўны не зменіць палітычны рэжым у Беларусі. Ну, тут атрымліваецца так, што калі мы спрачаемся пра тое, што трэба перамовы ці не трэба, на дадзены момант у мяне застаецца без адказу пытанне, каго ўсё ж такі перамовы? Ці мусім мы спрачацца? Ад нас што залежыць? Мы будзем перамаўляць. Чаго? Вызваленне палітвязняў там ці там хаця бы для таго, як я чытаў сёння раніцай дыскусію пад допісам Алексея Лявончыка, які напісаў, што вызваляе, значыцца санкцыі дзейнічаюць. Прыйшлі людзі з іншай пазіцыі, якія пачалі казаць, што з чаго вы ўзялі, што гэта санкцыі дзейнічаюць, раз, з другого боку, спекуляцыі. З другого боку, што нам трэба ісці на перамовы, ці хаця б калі адказваюць, перамовы пра што, якія патрабаванні, дык вось перамовы хаця б каб даведацца пра пажаданні і патрабаванні. Але ў мяне галоўнае пытанне, ці ёсць там жаданне весці перамовы і з кім, і мы тут якое месца маем? Ну я маю на ўвазе пад мы дэмсілы. Што тычыцца жадання нежадання, то я думаю, што уся гісторыя існавання рэжыму Лукашенка, яна сведчыла пра тое, што пасля асабліва 2000 году прыхода Пуціна да ўлады ён намагаўся стварыць нейкі баланс. Там часам гэта перахілялася ў той бок з прычыны крызісаў, але часам прыносіла пэўныя плёны. І вось гэты баланс, сыходзячы з таго, што галоўнай мэтай Лукашенка захаваць уладу так доўга, як гэта магчыма, для яго жыццёва важна. Зараз перагіб відавочны, тут ніякае сумненне ў бок Расіі, але часам ён намагаецца высылаць нейкія сігналы. Калі б ён не хацеў аднавіць вось гэты баланс, ён бы не ўводзіў безвіз, так, ён бы зачыніў бы межы вось цалкам, як робяць там літоўцы, там забарона ўезду на транспартных сродках. Ён гэтага прыватных, ён гэтага не робіць, ён там расчыняе межы, прыязджайце. Другі момант, змена палітычных гульцоў, прыход Рыжанкова, гэта таксама вось спроба аднавіць, запусціць механізм, які працаваў у гады Макея. Канешне, сітуацыя геапалітычная не тая, каб ён цалкам разгарнуўся на захад. Гэта немагчыма. Прынамсі, нават да таго ўзроўня, які быў да 20-го году, гэта ўжо немагчыма. Але стварыць прадумовы для нейкай доўгатэрміновай гульні ён хацеў бы. Разумеючы ці адчуваючы, што Расія вайну не выйграе,
што вайна можа зацягнуцца і што ва ўмовах вось гэтай вайны ён можа знайсці нейкую магчымасць для манёвру, хаця б нават вярнуцца для умоўна тых увесь час наратываў, што вось давайте там Беларусь знову зробім пляцоўку для перамоў, мы тут за мір. Ён увесь час выкарыстоўвае тыя інструменты, якія выкарыстоўваў да 20-го году. І безумоўна згаджаюся, што перад тым, каб распачаць нешта ці ввогуле ацэніць, прааналізаваць, якая сітуацыя і што той бок хацеў бы, неабходна правесці нейкую тэхнічную сустрэчу. Проста тэхнічную сустрэчу. І гэта ніяк не паўплывае на ні статус апазіцыі, не паўплывае ні на падыходы захаду, бо гэта умоўна перамовы, як часам гэта бывае, нават падчас вайны. Вайна вядзецца, трэба неяк, скажам, мінімалізаваць страты. Вось гэта галоўная задача. Мінімалізаваць як і для беларускага грамадства беларусаў, так і для захаду, а магчыма нават згуляць яшчэ раз у вялікую палітычную гульню і паспрабаваць нейкім чынам выкарыстаць рэсурс нейкім чынам. Не скажу, што гэта можа быць, але можна паспрабаваць выкарыстаць гэты рэсурс нават супраць Расіі у нейкай ступені. Але каб гэта зрабіць, трэба мець некалькі падыходаў і стратэгічныя рашэнні на кожны з іх. Я працягну, але хацеў бы задаць пытанне ад нашага гледача. Максім пытаецца: цікава пачуць меркаванне Паўла пра выхад Гарбуновай з кабінета. Гэта мы пазней, але пра яе словы. Цытата: «У людзей, якія цяпер у новай камандзе ў Мінску, на добрым узроўні прыняцця рашэнняў ёсць шмат перспектыў і магчымасцяў. Я мяркую, што ёсць бачанне, бо ёсць адпаведны бэкграунд». Пра што гэта, адкуль яна ведае, пытаецца Максім. Агульна тут трэба разглядаць у кантэксце таго, што адбылося, і прычыны сыхода. Вось якраз такі Вольга Гарбунова, якая сама і пацярпела ад рэпрэсіяў, і там блізкія да яе людзі пацярпелі, і яна ўвесь час камунікавала і кантактавала з палітычнымі зняволенымі. У яе падыход якраз такі, на маю думку, быў такі не такі жорсткі і палітычна такі ультыматыўны, які прасоўвала там офіс Ціханаўскай, і, напрыклад, Павел Латушка, яна намагалася пераканаць ці запрапанаваць падыход зменны, то бок умоўна тое, што мы называем паспрабаваць пагандлявацца і папрацаваць над пытаннем абмена там, ці іншых механізмаў несанкцыйных у вырашэнні пытання палітычных зняволеных, ведаючы, разумеючы, што там у вязніцах адбываецца. Яе падыходы, наколькі я магу ацэньваць, судзіць, не сустрэлі ніякай падтрымкі. І нават, магчыма, блакаваліся, абмяжоўваліся гэтыя кантакты, абмяжоўвалася намаганне неяк прасунуць гэтую ідэю, данесці яе да захаду. Яна просто стамілася ад такога незразумення і адсутнасці падтрымкі, і, на маю думку, і з гэтай прычыны сышла. І гэта сведчанне таго, што і ўсё больш і больш вось гэтых каментароў, тыя людзі, якія не баяцца выступаць, яны кажуць, што людзей трэба выцягваць любымі спосабамі. Нават калі прыйдзецца там з Лукашенка гандлівацца. Гэта словы людзей, якія адтуль выйшлі, якія кажуць, якім жудасным стане там яны знаходзяцца. І Лукашенка сістэма адмыслова будзе даводзіць людзей да такога крытычнага стану, ламаць іх, і проста каб людзі адтуль выходзілі ўжо не тое, што фізічна, псіхічна нездаровы. І ад гэтага не думаю, што папулярнасць у апазіцыі павялічыцца. Трэба на сённяшні дзень яшчэ раз паставіць пытанне палітычных жыцця людзей на першае месца і выкарыстоўваць метады не толькі санкцыйныя, і казаць пра тое, што дзякуючы санкцыям Лукашенка выпусціў, гэта
скрыўленая рэальнасць, гэта неправільная ацэнка сітуацыі, гэта шкоднае разуменне сітуацыі, якая ні да чого добрага не прывядзе. Лукашенко выпускае палітычных зняволеных сваіх уласных інтарэсаў. З інтарэсаў, перш за ўсё, каб людзі не памерлі там, па-другое, там ужо у людзей некаторы скончваецца тэрмін, а па-трэцяе, з таго, што я пачынаў. Калі ён выпускае з прычыны санкцыяў, то чаму ён сажае новых людзей? Чаму ён выпусціў 30, а не 130, не 230, не 530, калі санкцыі такія, вось яго там абмяжоўваюць. Калі ВУП у Беларусі расце, так? Вот так санкцыі працуюць. І гаспадарка цалкам 90% пераарыентавалася на Расію. Но гэта небяспечныя маніпуляцыі, трэба рэальна ацэньваць сітуацыю. Санкцыі недастатковы інструмент, калі няма магчымасцяў іншых інструментаў, каб выцягнуць гэтых людзей, выратаваць людзей, уже не выцягнуць, я уже не кажу пра выцягванне людзей, я кажу пра ратаванне людзей. І калі ёсць магчымасць запусціць працэс нейкіх камунікацый пра тое, што я думаю, што Вольга мела і дачыненні, размаўляла і з заходнікамі, і з дыпламатамі, яна была даволі актыўная, хаця ў публічнай прасторы асабліва не выказвалася. Але я думаю, што ведае і разумее, як выглядае сітуацыя, і ведае, разумее, што тыя людзі з таго боку, не ведаю, ці можам казаць, людзі, аб'екты гатовыя на пэўны гандаль, у пэўных інтарэсах палітычных. Яшчэ раз кажу, што для Лукашенка і ягонага атачэння людзі не маюць ніякага вартасці, каштоўнасці. Яно мае для нас. Калі яно мае для нас, то трэба выкарыстоўваць усе механізмы, у тым ліку і палітычныя, у сэнсе дыпламатычныя, каб людзей выцягваць. Безумоўна, людзей трэба выцягваць, але давайте паглядзім на гэтую сітуацыю з пункту гледжання заходняга палітыка, якому, там скажем так, які рэаліст, якому можа быць не баліць ужо так як нам, яно баліць за беларускіх палітвязняў. Яму как бы цікава как бы комплекснае вырашэнне пытання. Як было, скажем, папярэднія выпадкі. Выбары, затрыманні, рэпрэсіі, 5, 7, 10 палітвязняў, пачынаецца паціху гандаль, палітвязняў выпускаюць, санкцыі здымаюць, старонку перагортаваюць, пачынаюцца ізноўку налажванне адносін пацяплення, паціху там как бы парубленая грамадзянская супольнасць пачынае адрастаць, таму што как бы спакойна наступае, працягу рэпрэсіі няма. Как бы нормально, пачаўся працэс па новай, адліга. Што мы маем цяпер? Вот ён глядзіць. Адных выпусціў, другіх пасадзіў, і горды губазік выходзіць і піша: што змагары, там на лесапавале 30 месцаў вызвалілася, рыхтуйцеся. То есть бачаць людзі, мы будзем гандлявацца, мы будзем здымаць санкцыі за тое, што ён выпусціў, мы знялі санкцыі, ён раз пасадзіў новых. Рэпрэсіі працягваюцца, людзей выціскаюць з краіны, нікога, ніякая грамадзянскай супольнасці, незалежнай СМІ, нічога няма. Дзеля чаго? Вы добрую ацэнку далі. Мы павінны рэалістычна глядзець на рэчы. Так, адлігі не будзе. І пацяпленне, і вяртаемся да таго, з чаго мы пачыналі. Выпускаць ён нікога не будзе. Без комплекснага вырашэння пытання. Якое комплекснае вырашэнне пытання? Гэта знішчэнне рэжыма Пуціна. Ці Захад гатовы вырашыць гэта комплекснае пытанне на сённяшні дзень? Не гатовы. Вось гэта рэалізм. І з гэтага рэалізму мы павінны сыходзіць. Другая элемент гэтага рэалізму, у якім фармаце скончыцца вайна. Ці Захад прагнецца і пачне там націскаць на тое, каб пачаліся мірныя перамовы і гандлявацца тэрыторыі Украіны. Чамусьці ён неяк не мае праблемаў з тым, каб гандлявацца тэрыторыямі Украіны. Вось увесь час гэтыя наратывы паяўляюцца. Неяк не стаіць у іх пытанне, чаму не пагандлявацца тэрыторыямі Расіі, што Трамп, што там рымскі папа, іншыя палітыкі. Вось вам рэалізм. Яны гатовыя гандлявацца тэрыторыямі суверэннай дзяржавы, пры гэтым не разумеючы, што які заўгодна мірны дагавор з Расіяй, гэта працяг, падрыхтоўка да новай вайны, якая будзе яшчэ больш жудаснай. Вось тут рэалізму ў іх галавах няма.
А чамусьці вось ад Беларусі Лукашенко патрабуюць комплекснага пытання вырашэння, не вырашаючы глобальнае пытанне. Трэці момант. Санкцыі там знову тут не павінна быць ніякага, на маю думку, торгу з Пуцінам, абсалютна ніякага. Тут павінна быць прынцыповае пытанне, прынцыповы падыход, вайна да знішчэння рэжыму Пуціна. Вось на гэтым павінен будавацца рэалізм. На гэтым рэалізм сёння ў Еўропе на захадзе як такім не будуецца. Там не ставіцца пытанне знішчэння рэжыма Пуціна і знішчэння Расіі. У такім выглядзе, з такім рэалізмам комплексна пытанне ў Беларусі не вырашыцца, бо яно залежыць ад таго, якую палітыку і у якім выглядзе будзе Расія. Што мы тады павінны рабіць? Мы павінны дбаць о нашыя інтарэсы ў той геапалітычнай глобальнай перспектыве, у якой мы знаходзімся, а якія нашы глобальныя нацыянальныя інтарэсы ў той складанай сітуацыі, у якой мы знаходзімся. Першае, гэта максімальна, наколькі гэта магчыма, наш рэалізм, наколькі гэта магчыма выцягнуць людзей з вязніцаў, выратаваць. І другі, наколькі гэта магчыма, не даць знішчыць незалежнасці тэрытарыяльнага суверэнітэту Беларусі. Вось гэта на сённяшні дзень нашыя прыярытэты як нацыянальнага грамадства, як дэмакратычнай супольнасці. І з гэтых двух нацыянальных прыярытэтаў і інтарэсаў мы павінны сыходзіць. Мы асабіста, як дэмакратычная супольнасць, не маем ніякіх рэсурсаў, акрамя інфармацыйных, акрамя вось гэтай інфармацыйнай, ідэалагічнай, інтэлектуальнай змаганні, барацьбы паўплываць на сітуацыю, хаця б нават даносіць гэтую сітуацыю ў Беларусі, там, замежнікаў. Але выратаваць палітычных зняволеных, нейкім сэнсе абмежаваць расійскія ўплывы, захаваць суверэнітэт, Захад, калі б ён сыходзіў з рэалізму палітычнага, адцягнуць Беларусь ад уплыву Расіі, выціснуць хаця б, наколькі гэта магчыма, расійскую прысутнасць Беларусі і адбудаваць у сённяшніх умовах вайны нейкую больш пашыраную тэрытарыяльны суверэнітэт, на сённяшні дзень вось гэта рэалізм. Як гэта можна зрабіць? Мы ўжо казалі пра вось гэтыя дыпламатычныя, нефармальныя палітычныя камунікацыі. Гэта першы. Другі момант, пра які вы узгадалі і мы дыскутавалі, гэта санкцыі. Там вось мы адменім санкцыі, ён знову пасадзіць людзей, што нам рабіць? Так а што, якая праблема? Падыход гнуткі, пасадзіў новых людзей, увялі санкцыі. Выпусціў новых гэтых людзей, добра, знову мы тады размарозім пэўныя актывы, адменім санкцыі. У чым праблема? А праблема проста ў бюракратыі, у бюракратызме заходнікаў, для якіх пытанне Беларусі, яе суверэннасць, оно другаснае, нават не другаснае. Акрамя нас, Беларусь, па сутнасці, яшчэ, безумоўна, пытанне бяспекі там Літвы, Польшчы, Латвіі, далей не мае ніякага значэння. І тое, што апазіцыя на сённяшні дзень павінна зрабіць, гэта прапанаваць веер падыходаў, гэтую веерную тактыку. Давайте так паспрабуем, быць самастойнымі ў ацэнцы сітуацыі і не баяцца прапаноўваць. Чаму апазіцыя баіцца запрапанаваць вось гэты гнуткі падыход? Там нават гэтыя камунікацыі, я маю на ўвазе вось гэтыя структуры, якія прызнаныя там на захадзе. А таму што яны разумеюць, што як толькі з'явіцца камунікацыя непасрэдна з Менскам, іх роля будзе другаснай, яна адпадзе, як гэта было да 20-го году, там пасля 6-го году, пасля 11-го. Каб гэта не адбылося, неабходна быць смелымі і проактыўнымі ў прапанаванні вось розных метадаў не ўзаемадзеяння, а уплыву у рэалізме палітычным уздзеяння на рэжым, у тым ліку і такі, які можа паказацца, што гэта саступкі для рэжыма. На гэтым будуецца рэалізм. Для Захада рэалізм, калі б вось Захад сыходзіў з рэалізму, пра які вы кажаце, рэалізм палітычны у міжнародных адносінах,
важна было б максімальна адцягнуць Беларусь нават там з гэтым дыктатарам ад Расіі. Вось на гэтым, на чым павінен палягаць рэалізм. Усе гэтыя 30 гадоў про гэта думалі і ніколі яны думалі, яны казалі, але ніколі гэтыя механізмы у 100% не былі задзейснены ніколі. Самае мы з вами ўжо абмяркоўвалі, я непасрэдна размаўляўшы з палітыкамі, дыпламатамі, самае простае пытанне, якое вырашалася невядома колькі год, паніжэнне коштаў візаў для беларусаў. Там яно каштавала 80, а потым там ўжо панізілі да 30, калі ў той жа час для рускіх візы каштавалі 30 еўра. І толькі дзесьці ў 19 ці ў 18 годзе візы зменшыць працэдуры, ну ўрэшце рэшт нават там фармалізаваць, выдаваць візы бясплатна. Яны што казалі? А мы не можам, бо трэба двухбаковае пагадненне. Гэта не рэалізм. Гэта антырэалізм, і гэта проста бюрократызм, які, па сутнасці, грамадства беларускае пакінуў у сферы ўплыву Расіі, бо ў Расіі няма межаў, няма візаў. Калі вы рэальна глядзіце на рэчы, калі вы рэальна ацэньваеце Расію як пагрозу, а калі на Захадзе рэальна ацэньвалі Расію як пагрозу. Ну калі, нават пасля 14 году яны не ацэньвалі гэта як пагрозу. Давайте дамовімся, яны ж там цывілізаваныя. Там капіталізм, рыначная гаспадарка, да беларусы там і палітычныя дзеячы беларускія верылі ў тое, што дэмакраты ў Расіі больш, чым у Беларусі. Гэта нонсенс. Вось на чым будаваўся гэты рэалізм. Да і зараз шмат калі гучаць, ну давайте сябраваць і будзем сябраваць з Расіяй, ну мы ж частка там, ну вялікая культура. Вось гэта антырэалізм. І гэта нават не утопія. Гэта антырэалізм і антыбеларускасць. Бо заўсёды такія падыходы з боку Захада, з боку часткі, нават скажу, інтэлігенцыі беларускай, яны шкодзілі нацыянальным інтарэсам. Яны шкодзілі беларускай дзяржаўнасці і ўнутранаму суверэнітэту. Вось я хацеў сёння яшчэ там трошкі закрануць. Мы дасягнулі тэрытарыяльнага суверэнітэту, аформілі яго. Але ўнутранага суверэнітэту, культурнага, палітычнага, ментальнага мы так і не адбудавалі на сённяшні дзень. І нават пасля перамогі там у Беларусі вось праблема ўнутранага суверэнітэту будзе заставацца. Базавыя кампанент унутранага суверэнітэту гэта нацыянальна арыентаваная унутраная палітыка і нацыянальная свядомасць. Гэтага няма. І над гэтым трэба працаваць. І Захад ніколі не клапаціўся пра тое, не было вось гэтага менавіта рэалізму. Бо рэалізм у міжнародных адносінах і той рэалізм, пра які мы ўвесь час кажам, памёр з артыкулам Фукуямы «Канец гісторыі». Тады рэалізм не патрэбны быў. Ён тады памёр. Хаця, калі пачытаць амерыканскіх рэалістаў, яны ўвесь час казалі, што Расія яшчэ вас там паставіць на калені. Што гэта было вялікае пытанне, вялікая праблема, што вы пагадзіліся, каб з Украіны вывелі ўзбраенне ў 90-х годах, пісалі амерыканскія рэалісты. Що ж это американские реалисты? Бо їх ніхто не слухав, бо ліберали перемогли. З Клінтоном, да, ліберали кричали, що не дай Бог. Так, там. все, ось реалізм помер. Ось не гісторія померла, а помер палітычны рэалізм. І сённяшнія падыходы ніяк вось у дачыненні да беларусаў не можна назваць палітычным рэалізмам. Яшчэ раз падкрэслю, нават у сённяшніх умовах паляпшэнне выдачы візаў, паляпшэнне камунікацый, паляпшэнне магчымасці беларусам выязджаць за межы, а не абмяжоўваць. Вось гэта рэалізм, бо гэта ўсё спрычыняецца да ўмацавання ўплываў Захаду на беларускае грамадства. Вось на гэтым рэалізм палягае, а не на ізаляцыі. Спадар Павел, давайте на заканчэнне, просто не могу не закрануть гэтую тэму. Сыход Ольгі Гарбуновай з кабінета даў вам паставы
у чарговы раз показаць там ці выказацца з нагоды того, что я цытую, у чарговы раз показвае глыбокую сістэмную арганізацыйны крызіс у новаапазіцыйных структурах. І далей вы пішаце, уж без шырокай унутранай трансфармацыі структуры дэмакратычнай супольнасці, якія стварыліся пасля 20-го году, чакае калапс. Ну, вы не радуецеся гэтаму, там типа не танцуеце на касцях, а прапаноўваеце сваё бачанне того, як выправіць гэтую сітуацыю. Коротко можна сказаць, адказаць на гэтае пытанне, ці варта зрабіць што магчыма для того, каб уратаваць гэтыя структуры, ці как-то умер, значит умер. Ну, гэта пытанне хутчэй да тых, хто гэтых структурах знаходзіцца, ці ім варта гэта змяняць, ці яны гатовыя дачакацца да таго, калі ўжо там нават не зомбі, гэта будзе палітычны нябожчык. Канешне, вельмі важна, каб дэмакратычныя структуры захавалі сваю дзейнасць і свае інстытуты, але каб гэта адбылося, неабходныя глыбокія рэформы. І перш за ўсё рэформы ў кірунку масла-масляное кіраванне, так, менеджменту гэтымі структурамі. На сённяшні дзень, па сутнасці, уплывы і на КР, і на кабінет знаходзяцца ў руках групы людзей, якія оточваюць Ціхановскую, просто кажучы, у руках офіса Ціхановскай, і гэта ўжо 4 гады паказалі, што тыя людзі, якія там прымаюць рашэнні і кіруюць нейкімі працэсамі, яны прыводзяць да дэструктыўных вынікаў, да разбурэння. Ці гэта нейкі там унутраны сабатаж, ці гэта мэтанакіраваная дзейнасць, па сутнасці, не мае значэння, вынік мы маем відавочны. Там 80% людзей, якія былі ў кабінеце, яны сышлі. Крызіс, канфлікты ў каардынацыйнай радзе працягваюцца. Тое, што я прапаную, рашэнне вельмі простае. Это стварэнне абсалютна аўтаномнага незалежнага кабінету, які будзе сам вырашаць не Ціхановская, яшчэ раз падкрэслю, кіраўніком кабінета з'яўляецца Ціхановская, то бок уся адказнасць за крызісы, сыходы людзей ляжыць на Ціхановская, она фактычна ніякай адказнасці не нясець, і кампетэнцыі кіраваць гэтымі структурамі ў яе няма, кіруюць нейкія там трэція асобы. У гэтай сітуацыі я лічу, што апошні шанец, апошні, пакуль яшчэ там Кабанчук не сышоў, это ўжо ўвогуле, ну, там і прыйшоў і сышоў, і там па сутнасці нікога не застанецца. Гэта апошні момант, калі можна зрабіць гэты інстытут самастойным, пашырыць склад, зрабіць больш адчыненым, і ён атрымоўвае ўсе функцыі самастойнага праўрадавага органу. Ну, хто будзе там кіраваць гэта, думаю, што можна ў працэсе вырашаць, нават калі гэта будзе нейкая ратацыя па нейкім пэўным часе, адмяніць гэтыя ідыёцкія умовы пра неразгалошанне, якія, ну, просто, ну, прыклад такога ўнутранага таталітарызму. І даць магчымасць кабінету дзейнічаць самастойна. Там Ціхановская займаецца сваёй дзейнасцю, там актыўны знешнепалітычны кабінет сваёй дзейнасцю, галоўнае, каб не захаваць, скажем так, палітычны кампраміс без нападак, так, гэта можна зрабіць, каб, ну, просто не блакавалася дзейнасць, бо я ведаю, як гэта рабілася раней, калі там некаторых на сустрэчах прадстаўнікі офіса казалі з тым не сустракацца, гэта ввогуле людзі не з нашай пескаўніцы, і не трэба там іх падтрымліваць. Вось нават да такога даходзіла. І калі такія падыходы застануцца, а па сутнасці, пакуль тыя людзі, якія атачаюць Ціхановскую, там ёсць, яны застануцца, ну, будзе гэтая канфрантацыя, але тым не менш, ну, кабінет атрымае магчымасць другога жыцця, там, рэанімацыі, магчымасць запрашаць людзей, якія не павінны умоўна падыходзіць да там пункту гледжання вячоркі ці там іншых дарадцаў, а гэта вырашаецца, мэтазгоднасць запрашаць тых людзей вырашаецца самім кабінетам.
Ну, там тыя людзі, якія могуць нават крытычна ставіцца да Ціхановскай, это неважна, там не маю на ўвазе там мяне, бо я хутчэй буду дыстанцавацца ад гэтых працэсаў, але прынамсі гэта магчымасць аздаравіць атмасферу ўнутры кабінета, наладзіць менеджмент, наладзіць кіраванне, выпрацаваць стратэгіі, якія не павінны быць такія радыкальныя, гнуткія, выпрацаваць больш шырокі дыялог з дэмакратычнай супольнасцю, не быць зачыненай структурай філіала офіса. Вось што я прапаную. І сыходзячы з маіх прагнозаў, я не памыліўся у дачыненні да таго, што чакае кабінет і офіс і апазіцыю на працягу гэтых 4 год, калі радыкальныя крокі не будуць зробленыя ў бліжэйшы час, та чаго чакаць, вось трэба зараз садзіцца і гэта рабіць. Кабінета не будзе як структура. Тут сапраўды вельмі такая шырокая грунтоўная тэма, але няма часу ўжо яе так грунтоўна аналізаваць, тым больш, да, ўсё ж такі пытанне вызвалення палітвязняў, што з гэтым накірункам рабіць, яно больш актуальнае, больш жыццёвае, скажем так, хаця і захаванне структураў дэмакратычных сілаў таксама вельмі важнае, таму што калі не будзе структур, калі яны не будуць працаваць, дзейнічаць, функцыянаваць, то хто будзе прадстаўляць на там міжнароднай арэне, хай як бы это банальна не гучала, інтарэсы беларусаў. Ж таки варта прыслухоўвацца і нешта мяняць. Дзякуй вялікі, Павел Усаў. Я яшчэ раз звяртаюся да тых, хто хоча больш пачытаць шырака і грунтоўны гэты вось аналіз Павла Усава з нагоды таго, якім чынам варта рэанімаваць там ці больш жыцця надаць структурам дэмакратычным. Заходзьце на яго тэлеграм-канал, там на 3 старонкі такіх вялікіх яго аналіз з прапановамі, што самае важнае, таму што крытыкаваць просто так мы ўсе ўмеем, а яшчэ прапаноўваць нешта для вырашэння пытання, гэта, на жаль, не ва ўсіх атрымліваецца. Галоўнае, каб прыслухоўваліся. Дзякуй вялікім, слухайце, глядзіце, подписывайтеся. Жыве Беларусь.